репресіями, у сувязі, ну, в общем, як уже адзначала Юлія Мосава, язык Пушчы апынуўся ў Расіі. Ён працаваў настаўнікам у Чаадаеўскай, Мінаковскай школе. Некаторы час ён быў дырэктарам Чаадаеўскай школы. Таму мы не можам абысці гэты перыяд, частку яго дзейнасці. А я сёння, вот так само мне хочется выступить, хоть я сегодня куратор, але мне хочется некалькі слов сказать про Язэпа Пушчу як про наставника. Мне захотелось прагледзець успаміны тых людей, якія былі знаёмы з Язэпам Пушчам. І вот вельмі мяне зацікавілі успаміны Алесі Звонака про пісьменніка, менавіта як про наставника. Ну вот давайте послухаем некалькі сказаний. У даволі прасторную аўдыторыю, перапоўненую шумлівым племем юнакоў і дзяўчат, увайшоў акуратна апрануты, усмешлівы, прыгожы, нейкай сарамлівай дзявочай прыгажосцю малады настаўнік. Прывітаўся, адрэкаментаваўся Язэпам Плашынскім. Пра другое сваё прозвішча, дачыненне да паэзіі далікатна змаўчаў. Вось такі сціплы. Яшчэ некалькі сказаў. Пачалася лекцыя. Голас у яго быў мяккі, крыху пявучы. Мова таксама прыгожая, павольная, лёгкая, як плынь тае рэчкі, што працякае паблізу яго роднага сяла, як лёгкі пошум вясновы ў маладым гаі. Так, прынамсі, нам здавалася. Можа, таму і палюбіліся нам яго лекцыі, яго нетаропкая, апавядальная манера выкладання, яго мяккі гумар і поўная адсутнасць уладных інтанацый гэтага неад'емнага атрыбута настаўніцкай прафесіі. Сёння больш падрабязна пра дзейнасць Язэпа Пушчы ў якасці настаўніка раскажа наш калега Дмітрий Давідоўскі, вядучы бібліятэкар аддзела абслугоўвання спецыялізаванымі фондамі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Раскажа ён пра Язэпа Пушчу, настаўніка рускай мовы. І, дарэчы, у пачатку мерапрыемства я казала, што ён з'яўляецца таксама куратарам выставы «Вольны птах беларускіх нябёсаў», якая чынілася учора. Калі ласка, Дмітрий Михайлович.